Чаму Скарына пачаў сваю дзейнасць у Празе? Існуе некалькі версіяў адказу на гэтае пытанне. Мы агучым адну з іх. Прага ў часы Скарыны была адным з еўрапейскіх культурных і друкарскіх цэнтраў. Нават першую друкарню ў Італіі ў 1465 годзе яшчэ пры жыцці Гутенберга заснавалі два ягоныя вучні, выхадцы з Прагі. Да выхаду празскіх кніг Скарыны было выдадзена 3 поўныя пераклады Бібліі на чэшскую мову. У Празе ў 1488 годзе, у Кутнай горы ў 1489 годзе і ў Венецыі ў 1506 годзе. У чэшскай рукапіснай традыцыі на той час налічвалася 25 поўных перакладаў Бібліі на чэшскую мову, 27 перакладаў старога запавету і 35 перакладаў новага. І яшчэ адзін фактар. Каралямі і каралевамі Чэхіі ў тыя часы былі прадстаўнікі дынастыі Ягайлавічаў, выхадцаў з Вялікага княства літоўскага, рускага і жамойцкага. Не выбраць Прагу месцам выдання беларускіх кніжак было тады вельмі цяжка.